10 снежня аўторак у эфіры Белсат-Зум і Віталь Бабін. Галоўныя навіны ў размовах і ацэнках экспертаў. Пачынаем. Такі замес, што гэта толькі пачатак. Лукашенко выказаўся пра падзенне рэжыму ў Сірыі. Дараваць гатовы толькі 1%. Што думаюць беларусы пра рэпрэсіі? І 17-годдзе Белсату, якія планы ў нашага тэлеканалу на наступны год. Сірыйскі экс-прэзідэнт Башар Аль-Асад не быў дыктатарам. Для гэтага ў яго не было рэсурсу. А ў сёлетніх падзеях у Сірыі Лукашенка бачыць удзел захаду. Такую заяву беларускі дыктатар зрабіў падчас свайго перадвыбарчага турне па Беларусі. Гэтым разам Лукашенко наведаў прадпрыемства ў Барысаве, адказнае за вытворчасць пажарнай і ратаўнічай тэхнікі. У размове з працаўнікамі Пажзабу дыктатар не здолеў не закрануць і тэмы расійскага ракетнага комплексу «Арэшнік», які, паводле Владимира Путина, поставяць у Беларусь у другой палове наступнага года. Ответ будет и таким, но если у нас будет обычное такое мощное оружие, прежде чем к нам сунуться с танками, которые поляки закупают там от Кореи до Америки, и какими-то там другими БМП и ракетами, они крепко подумают, потому что ответ будет серьезный. Чарговы раз Лукашенко пахваліўся і ядравую зброяй. Маўляў, гэта ён увёз у Беларусь дзясяткі ядравых боегаловак і папярэдзіў захад, каб не пераступаў чырвоных лініяў. Працягнем абмяркоўваць заявы Александра Лукашэнкі з нашым наступным госцем. Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода, з намі на відэасувязі. Спадар Юрый, вітаю вас. Прывітанне. Для нас важны вопыт Сірыі, кажа Александр Лукашенко, але досыць такі асцярожны адказ, што там зараз пачнецца барацьба за ўладу і сірыйскім новым уладам давядзецца супрацоўнічаць як з Захадам, гэтак і з Расіяй. Лукашенко баіцца гэтага вопыту, на ваш погляд? Да не, я не думаю, что он надто боится. Ведаете, зараз многие выказывают такую думку, что вось, маўляў, тое, што адбылося з Асадам, это ўзор для Лукашэнкі, это, магчыма, яго будучы лёс, але варта прыгадаць, сказаць, што падзеі ў Сірыі зараз параўноўваюць падзеямі в Афганістане ў 21 годзе, калі тагачасны рэжым таксама абрынуўся, склаўся як карткавы дамок. Але ён не быў дыктатарскім. Фармальна быў нават дэмакратычным. Але з таго, што афганскі рэжым проста склаўся, ніхто ж не рабіў выснову, што ўсе дэмакратычныя рэжымы прырэчаны на вот такой фінал. Ну, не все. Гэтак і досвед Асада, досвед Сирии не сведчыць, што все аўтарытарныя дыктатарскія рэжымы прырэчаны на такой лёс. Вот. Але, ведаеце, я думаю, што для Лукашэнкі гэта урок таго, што нечаканасці здараюцца розныя, по-рознаму. Вось. І я думаю, што ён это адчувае, ён это ведае. В этом сэнсе вот яго перасцярогі наконт, скажем, 20-го году, на мой погляд, это не перасцярогі, што вот все паўтарыцца дакладна, а перасцярогі ізноў жа, што нечаканасці здараюцца, бо 20-й год для яго быў нечаканасцю. Вось. Цікавая, дарэчы, тут заява самого Лукашэнкі, калі ён сказаў, што ну вот это урок, што трэба спадзявацца на свае сілы, что союзники часам могут себя и забыть, что, в принципе, сапраўды ў Сирии адбылося. Гэта, на ваш погляд, такія закиды ў бок России, якая не дапамагла рэжыму Асада ўтрымаць? Нет, это не закиды, это выснова для себе, что як бы Россия не абавязкова будзе дапамагаць в любым выпадку. Вот, і трэба спадзявацца на сябе найперш. Таксама мне было цікава заява, якая вчора прагучала з вусна Вейсмонт, пресс-секретарки Лукашенки, что кшталту «это не наша справа». То есть мы им жадаем всего наилепшего, так сказать, даем Бог здоровья сирийцам, але это не наша справа. И, дарэчы, цікавая такая, таксама, вот, как бы, перагуканне сімвалів. У Москве з амбасады прибрали старый стяг и повесили новый стяг повстанцев, а в Беларуси только прибрали старый.
без сцяга. То есть вот позиция такая, як той казал, мы ў дамку, мы як бы ни с кем себя не ассоциируем. Ну, я бы сказал, это пэўная такая, может быть, пэўная шпилька нават Москве, в том смысле, что Москва в Сирии проиграла. Москва проиграла шмат, Москва шмат туда инвестовала, Москва там сгубила людей, гроши, а Лукашенко не. В Сирии велизарных сувязей не было, я вот поглядел по Википедии, была один визит Лукашенко в Дамаск и был один визит Башара Асада в 10-х годах. Все. Гандель там был мизерный, нулевый практично, ничего. І тому, власне, у тую войну в Сирии Беларусь ніяк не была ангажована, нават скосна. И в этом смысле, как бы такая позиция, что я кажу, ну, мы в дамку, а прийде новая влада, ну, будем иметь некую справу с ей, амбассаду в Дамаску не закрыли. Застаўся бы Асад, тоже не кепска было б. И вот такая, вот, я бы сказал, что коли у расейцаў тон, ну, это такие сум, яны вельмі збянтэжаны, яны адчуваюць, что яны проиграли. А в Беларуси, ну, такое, ну, здараецца. Шмат чего на свете здараецца. Вот. И у самого Лукашенко так само такое, что, ну, что ж, ну, бывает, и так бывает. Мы тут узгадали 2020 год, і Александр Лукашенко нездарма сёння казаў пра ковід і пра таксама вопыт для Беларусі, пра тое, што наша краіна тады не ўвяла жорсткі лакдаун, што сам Александр Лукашенко увесь час знаходзіўся ў рэанімацыях, наведваючы хворых. Спадар Юры, на ваш погляд, ці ёсць у каманды Лукашэнкі асэнсаванне таго, што вось тое, што Беларусь так выбудавала сваю палітыку адносна ковіду ў 2020 годзе, урэшце и провело до революции 20-го? Ну, такое уявление есть, и, до речи, его нават официальные представники, скажем, вот я бачу некий комментар этого Тура, Игоря Тура, что, ну, вот, как бы, политика уладова адносно ковида была одним из, как бы, триггеров революции, повстания. Але мне здаецца, што ўлады не лічаць, што яны не мелі рацыю. Справа ў тым, што і на Захадзе розныя думкі ёсць. Вот вы, дарэчы, бачылі, можа быць, у Кангрэсе ЗША працавала некая камісія, якая крытычна паставілася да лакдаунаў. Вот, дарэчы, новы кіраўнік Міністэрства аховы здароўя, якога, ну, ужо як бы намінаваў Трамп, Роберт Кеннеді, ну, ён праціўнік той палітыкі, якая праводзілася тады ў Злучаных Штатах. Так что, як бы, улады, я думаю, разважают так. Мы робили все правильно, но это был форс-мажор. Як бы, мы не могли дзейнічаць інакш. Вот я думаю, они так зараз трактуюць тую ситуацию. То бок, хоць у чымсьці да амерыканцы мелі тут рацыю, кажа Александр Лукашенко, і тым не менш, вось калі ён прапануе на заводзе ў Барызаве задаваць яму гадкія пытанні, так паведамляе тэлеграм-канал Паўпершага, гэта працяг гэтай перадвыбарчай піар-кампаніі, аднак таксама магчымасць, напэўна, пачуць тое, што насапраўды думаюць беларусы, ці, на ваш погляд, тут крыецца заданне вылучыць тых, хто думае неправільна, не згодна з палітыкай партыі? Не, ну это просто риторичная фигура, я думаю. Справа ў тым, что я думаю, что на такие сустрэчы людей отбираюць. Это не тое, что вот кожны туды можа прыйсці. Акрамя таго, ну, беларусы люди навучаныя, асабліва за апошнія 5 гадоў, і лішняе бы, напэўна, чалавек трэба быць вельмі смелым, каб нейкае рэзкае, так сказать, гадкае пытанне задаць. Вот. А з боку Лукашэнкі, ну, это такая звыклая выбарчая рыторыка, я, маўляў, такое.
нікога не баюся я. У меня на любое пытанне ёсць адказ. Так што я бы тут з гэтага не выводзіў нейкіх далёкасяжных высноваў. Тым не менш, вот это галоўныя пытанні пра Сірыю, пра ковід, а таксама пра поспехі беларускай эканомікі і пра поспехі беларускай прамысловасці на знешніх рынках. На каго яна разлічана? Гэта проста такая пацеха для Лукашэнкі, што сапраўды нашы прадпрыемствы здольныя шукаць новыя рынкі збыту, ці гэта таксама падбадзёрванне саміх людзей перад выбарамі, што не ўсё так кепска? Ну, я думаю, что это и подбадзёрванне, але варта сказать, что эканамічныя паказнікі, якія вот показывают в тым ліку и незалежныя эканамісты, они не самые кепские. Ну что ж, по выніках году валовый внутренний продукт рост, здаецца, 4%. Рост сярэдніх заробкаў, здаецца, 15% за год. Это не самое горшее. Не самые горшие вынікі. Што тычыцца рынкаў, то з рынкамі, зразумела, кепскавата. В тым сэнсе, што рынок, скажем, Европы, рынок Украины, ён просто адваліўся, але тое-сёе праз Расею, дзякуючы Расеі, атрымалася скампенсаваць. І в этом сэнсе сказаць, што вот цяперашняя эканамічная сітуацыя – это правал, это крах, не крах. Не крах, вот объективно. Я назваў две лічбы вам, валовый внутренний продукт и сярэднія заробкі, они выросли. Вот, як бы мы с вами кепска не ставились до этой улады, но это вот так. Это не значит, что так будет вечно. Бачите, глядячи по всем, вот так рано поставили выборы, тому что экономисты кажут и казали про то, что экономика перагретая, что вельмі неустойлівы курс падае ў Расіі, беларускі курс адпаведна ад яго залежыць. Вот. І каб як бы не дачакацца ў сярэдзіне году істотнага, скажем, падзення курсу, магчыма, падзення эканомікі, вырашылі як мага бліжэй да как бы конца году эти выборы хуценька правесці, вынікі падвесці, а потым уже пагоршыцца сітуацыя. Социальная реакция на это погоршение уже не выплюхнется в неких поводинах подчас выборов. Выборы уже все пройдут, скончатся. Вот. Я думаю, что разлик был такой, чему так рано их призначили. Ці будзе, на ваш погляд, у гэтым выпадку Александр Лукашенко пасля выбараў ператрахіваць урад, як он гэта любіць рабіць? Магчыма. Справа тым, вот я паглядзеў, спадар Галоўченка ужо другі па працягласці прэм'ер у найноўшай беларускай гісторыі. Больш яго займаў эту пасаду только Сергей Сидорскі. Он 7 гадоў. А Галоўченка больш за ўсіх астатніх. Больш за Лінга, больш за скажем, больш за Мясніковіча. Больш за ўсіх. Это долговато. Тем более, что сказать, что какие-то там великие здзяйснення на яго рахунку, цяжка сказаць. І плюс к тому мы бачым все ж таки пэўныя как бы новыя кадравыя веянні. У дадзеным выпадку я маю на увазе вяртанне, скажем так, Петкевич, а асабліва яскрава это, конечно, новый кіраўнік адміністрацыі Дмітрий Круты. Магчыма, будзе жаданне прызначыць ці, скажем, Крутого на прэм'ера, хотя это цяжка сказаць, хто з іх больш высокую пасаду займае. В пэўным сэнсе кіраўнік адміністрацыі это больше объем полномоцтваў. Але не выключено, что на месцы Галоўченкі поставить, таксама больш молодого. Может, Турчина, например, которого Лукашенко таксама, як мы памятаем, в свой час хвалил. Не выключено, что и он некалькі разоў казаў про змену пакаленняў.
Ну, это не выключено, хотя вот то, про что я вот сказал, про некепские показники экономики, может быть, они и дадут магчымасць Галодчынку утрымацца. Пожывем, як кажуць, побачым. Адзінае, што ад перастаноўкі сілаў рэжым не змяняецца ў Беларусі. Дзякую вяліка за гэтую размову. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт у Вільні атрымаў новага рэктара. Ім стаўся Вілюс Шадаускас. Яго абралі сярод 13 кандыдатаў з 5 краінаў. У Шадаускаса багаты досвед у адукацыйнай і адміністрацыйнай сферах. Дасюль навуковец выконваў абавязкі рэктара, а ў ЕГУ працуе з 2018 года. Пра іншыя падзеі ў скароце навінаў. Камітэт дзяржаўнай бяспекі Беларусі выпадкова раскрыў імёны двух сваіх працаўнікоў. Як высветліла выданне «Наша Ніва», яны датычны да стварэння гэтак званага спісу тэрарыстаў. У метазвестках файлу, апублікаванага ў тэлеграм-канале КДБ, стваральнікам спісу называюць Алексея Праваторова. Яму 40 гадоў. Працаваў у галіне адукацыі, а ў 2012-м перайшоў у КДБ. Другую асобу завуць Александр Антанович. Ён выхадзец з элітарнага падраздзялення КДБ, якое сочыць і за вайскоўцамі. Урад Беларусі адклаў забарону прадаваць піва ў пластикавых бутэльках аб'ёмам больш за 1,5 літра на нявызначаны тэрмін. Адпаведную пастанову Савету міністраў апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Рашэнне звязанае з неабходнасцю дапрацаваць заканадаўчыя нормы ды улічыць меркаванне вытворцаў і спажыўцоў. Раней планавалася, што абмежаванне пачне дзеяць са студзеня 2024 года. Служба бяспекі ўкраіны выставіла падазрэнне мітрапаліту Паўлу, які раней узначальваў беларускую праваслаўную царкву. Яно звязанае з тым, што Павел разам з яшчэ 3 мітрапалітамі з Расіі меў дачыненне да захопу маёмасці украінскіх цэркваў на левым беразе Херсоншчыны, а таксама ў Крыме і акупаваных раёнах Запарожшчыны і Луганшчыны. Паводле СБУ, расійскія святары замацавалі пастанову сіноду аб далучэнні украінскіх рэлігійных прыходаў да РПЦ. Арына Сабаленко – найлепшая тэнісістка 2024 года. Гэты тытул беларуска заваявала ўпершыню ў кар'еры. Галасаванне праводзілася сярод асноўных сусветных медыяў. Сёлета Арына перамагла ў 2 турнірах серыі Вялікага шлема – Australian Open і US Open. Выгуліла турніры ў Сінсінэці і Ухані, а таксама даходзіла да фіналаў спаборніцтва ў Брысбане, Мадрыдзе і Рыме. За год Сабаленко правяла 70 двубояў, атрымала 56 перамог і завяршыла сезон у рангу першай ракеткі планеты. Яшчэ больше інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная умова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа умове бяспека перад усім. Дзякую, што вы з намі. Больш за 80% апытаных беларусаў думаюць, што ў гвалце пасля 2020 года вінаваты Лукашенко. Толькі 1% удзельнікаў гатовыя забыць усё, што адбылося. Даследаванне правялі праваабаронцы «Вясны» і эксперты Міжнароднага камітэту расследавання катаванняў у Беларусі. Яны вывучылі сведчанні амаль 600 асобаў, якія перажылі катаванні ці жорсткае абыходжанне з боку сілавікоў. Паводле аднаго з аўтараў даследавання, сацыёлага Геннадзя Коршунова, з 2020 года траўматычны досвед у Беларусі атрымалі сотні тысячаў чалавек. Вынікі даследавання паказваюць, што бальшыня пацярпелых патрабуе справядлівасці і прыцягнення вінаватых да адказнасці. Гэта падкрэслівае важнасць міжнароднай увагі да праблемы парушэння правоў чалавека ў Беларусі. У Сусветны дзень правоў чалавека размаўляем з юрыстам праваабарончага цэнтру «Вясна» Павел Сапелка. З намі на відэасувязі. Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю. Гэтыя лічбы, калі толькі 1% гатовы дараваць рэжыму рэпрэсіі з тых, хто іх зазнаў, азначае, што старонка не перагорнутая? Так, адкладзенае правасуддзе – гэта ёсць правасуддзе. Але наколькі высокі адсотак тых, хто зазнаў гэтыя рэпрэсіі, сапраўды жадае, каб рэжым у Беларусі панёс за ўсё гэта адказнасць? Бачыце, гэтае даследаванне выказала такую цікавую акалічнасць. Для вялікай большасці людзей, больш за 76%,
сама по себе змена рэжыму гэта і ёсць такое нешта кшталту кампенсацыі за перанесеныя ім турботы, за перанесеныя ім гвалт, боль і іншыя наступствы. І дараваць рэжыму практычна ніхто не збіраецца, таму што большасць з апытаных адказала, што яны бачаць судовы пераслед як найбольш прымальную форму правасуддзя, юстыцыі і гэтак далей. У справаздачы таксама гаворыцца, што многія з тых, хто сутыкнуўся з рэпрэсіямі, ведаюць пра іх ад знаёмых, нават тыя, хто не сутыкаўся наўпрост з гэтымі рэпрэсіямі, з медыяў, таксама ад родных. Ці гэта значыць, што рэпрэсіі выйшлі на этап, калі яны у свядомасці кожнага беларуса, і менавіта гэтага хацела б улада? Можа так, але сярод тых, каго мы апытвалі, у асноўным былі тыя, хто зазнаў гэты гвалт непасрэдна. Тое, што робіць зараз улада, так, гэта такой гвалт як мэта, як самамэта, гвалт як адзіны метад утрымання ўлады. Слухайте, мінула ўжо больш за 4 гады, амаль 4,5 гады з падзеяў жніўня 20-го. Но старонка не перагорнутая, як мы бачым. Ці гэта значыць, што людзі ў доўгатэрміновай перспектыве спадзяюцца вось на гэтую справядлівасць, і многія з гэтых людзей спадзяюцца менавіта на тое, што гэтыя справы будуць разглядацца ў новай Беларусі? На жаль, гэта аб'ектыўна практычна вельмі малая частка людзей бачаць гэтую справядлівасць нейкім хуткім, нейкай хуткай з'явай. Практычна ніхто не спадзяваецца на тое, што справядлівасць будзе у хуткім часе, вось проста заўтра ці бліжэйшым часам, але усе спадзяюцца на тое, што ці ў новай Беларусі, ці праз нейкія міжнародныя, ці у парадку універсальнай юрысдыкцыі інструменты, гэтая справядлівасць будзе дасягнена. Спадар Павел, як вы ацэньваеце на сённяшні дзень эфектыўнасць, скажем так, нават не эфектыўнасць, а перспектыву прыцягнення рэжыму Лукашэнкі праз універсальную юрысдыкцыю? У гэтага шляха ёсць шмат праблем, але гэта пакуль адзін з нешматлікіх метадаў, якія мы можам ужываць для таго, каб прыцягнуць да адказнасці рэжым. Другі варыянт – гэта тое, што зараз робяць Літва, звярнуўшыся ў міжнародны крымінальны суд і з патрабаваннем правесці расследаванне тых злачынстваў, якія ёсць злачынствамі по міжнароднаму праву. Калі да патрабаванняў Літвы далучацца іншыя дэмакратычныя дзяржавы, я так мяркую, што мы можам мець нечаканы вынік, нечаканы у першую чаргу для рэжыму. На ваш погляд, ці сістэма сапраўды працуе зладжана і адказнасць тут маюць несці ўсе, гэта суды, пракуроры, вось як сказанае ў вашым даследаванні, таксама там следчыя органы. Ці тут усё сыходзіць ад самого Александра Лукашэнку і цалкам віна ляжыць на ім? Кожны з тых, хто спрычыніўся да гвалту, павінны панесці сваю частку адказнасці. Так, безумоўна, Лукашенко – гэта той, хто павінны быць першым і галоўным, але не ён непасрэдна
гвалтаваў тых, хто выходзіў на пратэсты, не ён выносіў ім пазасудовыя прысуды, і не ён накіроўваў іх на адвольныя тэрміны турэмнага зняволення. Некаторыя эксперты звяртаюць увагу, што пасля 25-го году, дакладней пасля даты выбараў, гэтыя рэпрэсіі могуць аслабіцца, бо Лукашенко ўжо нібыта вся сістэма наелася імі. Ці вы бачыце, як праваабаронцы, прыкметы таго, што рэпрэсіі маюць аслабіцца ці наагул могуць спыніцца? Я б не чакаў хуткага спынення рэпрэсіяў, таму што вось проста зараз рэжым збудзіў больш за 21 тысячу крымінальных спраў. Гэта такі добры задзел для наступных рэпрэсіяў. Таксама, калі казаць пра обвинувачення за уличные протесты 2020 года, то термин давнины по им скончивается только у конце наступного года. И, может быть, отбудутся некие политичные зрухи, але, на мой погляд, у тых умовах, у якіх зараз вядзе сваю палітычную дзейнасць дзеючы рэжым, гэта не будзе такім істотным змякчэннем рэпрэсіўных практык. Такія досыць песімістычныя прагнозы. Тым не менш, дзякуй вялікі вам за гэту размову. На жаль, так. Дзякуй вам. Белсат адзначае 17-годдзе. У гэты дзень у 2007-м наш тэлеканал упершыню выйшаў у эфір, стаўшы першым незалежным беларускамоўным каналам, які асвятляе падзеі ў Беларусі і за яе межамі. За гады працы Белсат займеў рэпутацыю важнай крыніцы аб'ектыўнай інфармацыі, нягледзячы на ціск і абмежаванні з боку ўладаў краіны. Каманда каналу працягвае працу, прэзентуючы гледачам незалежныя навіны, аналітычныя праграмы, дакументальныя фільмы. Пра перспектывы апавядзе галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Белсат працягвае сваю працу ў звычайным фармаце, як мінімум да пачатка сакавіка. У сакавіку мы парадуем нашых гледачоў новымі праграмнымі прапановамі. Крышачку зарана яшчэ казаць якімі, але я спадзяюся, што яны прыйдуцца даспадоба. Мы збіраемся пашырыць жывое вяшчанне, вернуць студыю Белсат, а таксама увесці ранішні эфір. І гэта будзе велізарны праект, які, я спадзяюся, хопіць у нас на гэта часу падрыхтаваць, таму што насамрэч вось гэтыя 2,5 месяца гэта зусім небагата для гэтага. Але мы зробім усё, каб нашыя гледачы пабачылі абноўленую версію Белсату. Тады таксама мы пабачым трошечки больш інфармацыі па-расейску, які робяць нашы калегі з Ватака, і таксама наша украінская рэдакцыя новая, якая ствараецца, яна таксама пачне сваё вяшчанне. Так што я думаю, што гэта будзе сапраўды такая інфармацыйная атака, і я спадзяюся, што нашым гледачам гэта будзе карысна. Гэты год, падаецца, будзе вельмі насычаным на такія палітычныя, геапалітычныя падзеі, і таму я думаю, мы як Белсат, які маем вельмі моцную навінавую рэдакцыю, будзем сачыць і будзем не просто расказваць пра падзеі, будзем іх таксама аналізаваць, каб было зразумела, якім чынам яны ўплываюць на нас, беларусаў. Гэта былі ўсе навіны за сёння. Дзякую за прагляд, зычу спадарству добрага вечара і да сустрэчы на Белсаце.